Вітаю і працягваем з вами чытаць шэкспіраўскія санеты. Сёння ў нас на чарзе санет нумар 5. Спачатку прачытаем яго на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі. Those hours that with gentle work did frame the lovely gaze, where every eye doth dwell, will play the tyrants to the very same, and that unfair which fairly doth excel. For never resting time leads summer on to hideous winter, and confounds him there, sap-checked with frost and lusty leaves quite gone, beauty o'ersnowed and bareness everywhere. Then were not summer's distillation left, a liquid prisoner pent in walls of glass, beauty's effect with beauty were bereft, nor it, nor no remembrance what it was. But flowers distilled, though they with winter meet, leaves but their show, their substance still lives sweet. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Мастак цудоўны, незраўнаны час нам творыць дзівы дзіўныя няспынна, і ён жа ўсё, што захапляла нас, нібы тыран, знішчае ў міг адзіны. Пазбыўшы лета, ён зіму вядзе, наш засмучоны свет такі знямелы, дзе ані кветкі, ні лістка нідзе, адзін прасцяг сцюдзёны, снежна-белы. І каб не кветак хараство за шклом, зачыненых у льдзяной вязніцы, на цуды, створаныя мастаком, маглі б, напэўна, мы ўраз забыцца. Зіхценне кветкі страцілі зімой, але душа іх з той жа пекнатой. Да сустрэчы ў наступны раз і сустрэнемся з вами на шостым санеце. Да пабачэння.